Вітаю вас у эфіры рацыя. Імаверна, наперадзе нас чакаюць цікавыя дні і месяцы. На сувязі са студыяй Павел Латушка, дыпламат, экс-міністр, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Вітаю вас. Вітаю вас. Спадар Павел, першае маё пытанне тычыцца журналісцкай этыкі, таму што на нашым партнёрскім канале «Пара» выйшла гутарка з Зінонам Пазняком. Прычына была ўвогуле гэтага інтэрв'ю. Зянон Станіславович перад падзеямі 2020 года рабіў аналітыку, як прарок усё прадказаў, всё такі здарылася збольшага, так? Ну, было цікава пагутарыць датычна гэтых так званых выбараў, што будзе пасля іх. І ў гэтай гутарцы дасталася двум персонам. Першы гэта Александр Лукашенко. Пазняк там не хаваў азначэнняў, яркіх эпітэтаў. Дасталася таксама вам, асабліва, так, за заклікі да санкцыяў. Значыцца, датычна этой стратэгіі, так, прыводзіўся прыклад Белкалія. Ну як это так, Белкалій прайграў канкурэнцыю Уралкалію, расейцам. Таксама Белавія, так, таму што, ну што это за санкцыі, Белавія, церпяць людзі і гэтак далей. Ну і ў цэлым вот Лукашенко, ён свае задачы выканаў, так? Вось ужо новая так званая электаральная кампанія. Ён утрымаўся пры ўладзе, з ім трэба будзе мець справы. Зладзей, злачынца, пасобнік генацыду, але ён свае задачы выканаў. А канструкт вакол ціханаўскай вячоркі і гэтак далей, ну, як бы вот абапіраецца на краіны, якім кіхаць хацелася на Беларусі, вынікаў няма. Так это бачаць людзі з унутры Беларусі. Што вы можаце адказаць на гэтую крытыку? Дякую вам за гэтае пытанне. Я буду ацэньваць, конечно, у кантэксце трошки больш за 4 гадоў, калі я належу да дэмакратычнага руху і магу адказаць Зінону Станіславовичу. Першае, на працягу больш чым 4 гадоў Зінон Станіславович праводзіць мэтанакіраваную палітыку па абвінавачванні і нават абразах у адносінах да мяне, да іншых прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, дэмакратычных інстытутаў Беларусі. І я адкажу, Зінон Станіславович, калі вы паставілі за мэту уцягнуць мяне ў сварку з вамі, то не атрымаецца. Мая мэта траціць энергію, сілы на барацьбу не з вами, а на барацьбу з Лукашэнкам. І гэта з'яўляецца маёй галоўнай мэтаю. Мая мэта аб'ядноўваць сілы, таму я быў адным з ініцыятараў стварэння аб'яднанага пераходнага кабінета. Таму я падтрымліваю абраную прэзідэнтку элект, але якая не ўступіла ў пасаду, Святлану Ціханаўскую. Таму мы сфарміравалі кааліцыю большасці ў каардынацыйную раду, якая абраная, няхай невялікай колькасцю, але ўсё ж такі тысячамі беларусаў, нашых суграмадзян. Таму я займаюся каардынацыяй санкцыйнай палітыкі разам з тымі ініцыятывамі, якія працуюць на тое, каб санкцыі ўводзіліся і былі максімальна эфектыўнымі на рэжым Лукашэнкі. І тут я прадстаўляю не толькі сваю пазіцыю, а менавіта і аб'яднанага пераходнага кабінета, і большасці ў каардынацыйнай радзе, і менавіта гэтых ініцыятыў, якія адказваюць за санкцыйную палітыку. Другое, што я хацеў бы адказаць Зінону Станіславовичу. Я ўдзячны вам, шаноўны Зінон Станіславович, за тое, што Рэспубліка Беларусь стала незалежнай дзяржавай у 1991 годзе. Але, на жаль, на гэтым я стаўлю кропку. Зараз пра санкцыі. Давайте ўжо не ў кантэксце адказу, а просто, бо гэтая тэма заўсёды выклікае дыскусіі, і мы чуем з вуснаў розных прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, дэмакратычнага руху. Па-першае, мы ведаем з вами, што санкцыі ўводзіліся па 4 асноўных прычынах. Правы чалавека, парушэнні ў Беларусі. Другая прычына – гэта гібридная вайна, захоп самалёта грамадзянскага і падтрымка рэжымам Лукашэнкі вайны супраць Украіны. Калі хтосьці выступае за Украіну і адначасова прапаноўвае зняць санкцыі з рэжыму Лукашэнкі, значыцца, ён выступае супраць Украіны. Усё гэта папулізм. Гэта называецца ў палітыцы просты папулізм, бо хочацца, каб людзі гэта чулі.
Але калі паглядзець на гэта простымі вачамі, гэта так лёгка зразумець. Немагчыма адначасова прапанаваць зняць санкцыі з рэжыма Лукашэнкі, каб тавары ішлі ў расійскую федэрацыю. І ішла велічэзная вытворчасць зброі. Апублікаваны сёння вельмі добры даклад Белпола, да? Як снарады вытворчасць у Беларусі ажыццяўляецца. І адначасова казаць, ну я за перамогу Украіны. Гэта хлусня і гэта палітычны папулізм. Другое. Лукашенко самы лепшы эксперт у свеце у санкцыйнай палітыкі. Яму у адносінах да яго рэжыму уводзіліся санкцыі 5 разоў як мінімум, да? Шмат разоў. Ён ведае, як яны ўводзяцца, за што яны ўводзяцца і як яны адмяняюцца. У кантэксце 2020 года і пазнейшых гадоў кожны раз перад тым, як Еўрапейскі Саюз, Злучаныя Штаты Амерыкі і партнёры уводзілі санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, у яго быў часавы лаг, временной лаг, дзеля таго, каб не дапусціць прыняцця тых ці іншых санкцыйных пакетаў. Ён не карыстаўся. Гэта былі месяцы, нават паўгода, нават больш за 1,5 гадоў, калі мы кажам пра гарманізацыю санкцый у адносінах да Расіі і рэжыму Лукашэнкі. Але Лукашенко не мяняў палітыку, але дакладна ведаў, што яго ёсць час змяніць палітыку, не зрабіць тое, за што будуць уведзеныя санкцыі. Наступнае, тое, што падаецца непраўдзівая інфармацыя. Вельмі часта спрабуюць прадставіць некаторыя палітыкі санкцыямі то, што не прымалася на ўзроўні ні Брусэля, ні Вашынгтона. Так званыя контрсанкцыі, якія ўводзіць Лукашенко і яго ўрад на чале з Галоўчынка. Самая распаўсюджаная хлусня ў гэтым кантэксце – гэта лекі. Нібы Еўрапейскі Саюз забараніў пастаўляць лекі ў Беларусь. І гэта неправда, бо Еўрапейскі Саюз не прымаў такіх рашэнняў. А праблемы з лекамі ў Беларусі, таму што Лукашенко манапалізаваў рынок продажу лекаў на тэрыторыі Беларусі. І з гэтага вынікаюць праблемы. Калі нейкія тавары зніклі на тэрыторыі Беларусі, то гэта перадусім контрсанкцыі у адказ на санкцыі Еўрапейскага Саюза, які ўводзіць Лукашенко. Наступная неправда. Калі кажуць, што закрыццё пагранічных пераходаў гэта санкцыі, не, гэта не санкцыі. Яны не афармляюцца, не з'яўляюцца санкцыйнымі інструментамі. Гэта адказ на выклікі бяспекі для гэтых краін. І калі кожны палітык, ну, у тым ліку Зенон Станіславович, быў бы прэм'ер-міністрам Беларусі, і на тэрыторыю Беларусі валам, дзесяткамі тысяч шлі нелегальныя мігранты, калі бы атакавалі памежныя пагранічныя пераходы, у лясах, шлі групамі па 100, па 200, па 400 чалавек, як гэта бывала, то я перакананы, што ён прыняў бы такое ж рашэнне. На жаль, яно не карыснае для нас, для беларусаў, бо гэта перашкаджае нам у мабільнасці, у камунікацыі з Еўропам. І мы, як дэмакратычныя інстытуты, кожны дзень, кожны раз пры кожнай сустрэчы ставім гэтае пытанне аб тым, што неабходна адкрыць пераходы для людзей. Але гэта не санкцыі, гэта ў адказ на выклікі бяспекі, на той акты сабатажа і дыверсіі, якія плануюць спецслужбы і рэалізуюць, на жаль, спецслужбы у Польшы, у Літве, у Германіі, у іншых краінах. Далей, абсалютна непраўдзівая інфармацыя, што для нас санкцыі з'яўляецца выключным інструментам. Ніколі мы гэта не казалі. Мы кажам, што гэта адзін з інструментаў, адзін, які ў практыцы Лукашэнкі прыводзіў да зменаў палітыкі, але ён адзін дзеля таго, каб это адбылося. Мы не стаім на санкцыях як на імператыве, чымсьці забітаваным, жалезным, якое не можа быць зменена. Наша імператыўная пазіцыя заключаецца толькі ў адным. Лукашенко дакладна ведае, каб адмяніліся санкцыі за правы чалавека, ён павінен спыніць рэпрэсіі і вызваліць палітзняволеных. Каб адмяніліся санкцыі за вайну, ён павінен перапыніць падтрымку вайны Расіі супраць Украіны. Каб адмяніліся санкцыі за міграцыйны крызіс, ён павінен спыніць міграцыйных потокі мігрантаў на мяжу. Каб санкцыі за Белавія, то ён павінен што зрабіць? Правесці следства. Дарэчы, наконт Белавія, нішто не перашкаджае Лукашэнку правесці следства па сітуацыі з Белавія і пакараць вінаватых. Праблема ў тым, што ў гэтым следстве Лукашенко хутчэй за ўсё выйдзе сам на сябе. Але ж мы ведаем гэтага хлуслівага чалавека. Ён мог бы зрабіць так, што нават сабе не паказаць, абвінаваціць, пасадзіць, пакараць таго, каго хоча памілаваць на заўтрашні дзень. Але ён нават гэтае следства зрабіць не хоча. З іншага боку, мы бачым, што дроны ўлетаюць на паветраную прастору Беларусі, што збіваюцца азербайджанскія самалёты. І хтосьці думае, што еўрапейскія чыноўнікі, авіялініі пачнуць лётаць у Беларусь. Ну гэта жа папулізм. Спыніцца гэтае тое, што адбываецца ў паветранай прасторы Беларусі, Лукашенко правядзе следства, вось тады можна казаць. Кажуць, што не ідуць перамовы.
ідуць перамовы. І я дасканала вёў размовы і з нямецкім амбасадарам, з нямецкімі дыпламатамі. Яны прапаноўвалі канкрэтныя крокі Лукашэнкі, але ён нават не адказаў на гэта. Французская дыпламатыя спрабуе гэта рабіць. Вынікі? Якія вынікі? Ён вызваліў некалькі сот чалавек, важна, што вызваліў. Але адначасова пасадзіў яшчэ больш, не спыніў рэпрэсіі. Але вызваліў он гэта, таму што ціск. Не таму, што хтосьці піша лісты ці звароты, таму што ціск. Ён разумее, што ціск санкцыйны моцны, і ён будзе і далей вызваляць. Але дзеля таго, каб была сапраўды рэакцыя па адмене санкцый, ён павінен зрабіць моцны, даволі значны крок. Мне такое ўражанне, што ў бліжэйшым часам можам пабачыць дзіўныя саюзы у падтрымку Лукашэнкі сярод дэмакратычных сілаў. Мяне гэта бянтэжыць, мяне гэта непакоя, мяне гэта абурае. Вось такі падыход. Шановныя гледачы, шкада, што мы не можам арганізаваць праграмы ў фармаце ток-шоу, калі б вось прямо падчас запіса палітыкі маглі абменьвацца меркаваннямі, дыскутаваць. Ну, на жаль, вось такая сітуацыя. Я не буду каментаваць. Калі была гутарка з Зянонам Пазняком, я там не імкнуўся пярэчыць, каментаваць, як і ў гэтай сітуацыі падчас гутаркі з Паўлам Латушкам. Нічога не буду каментаваць, а вось вы можаце, і мы чакаем вашых каментароў. Рацыя. Спадар Павел, яшчэ адзін такі вось крытычны трэк, так скажу. Датычна стратэгіі, вот што людзям рабіць падчас так званых выбараў, там выходзіў ролик на чесных людзях, значыцца, 1 000 000 праглядаў, 300 лайкаў, там былі пытанні, быў пэўны скандал у медыа. Сутнасць у тым, што ідзіце на выбары, стаўце супраць усіх, як быццам гэта на нешта ўвогуле паўплывае, нейкія чальцы выбарчых камісій, штосьці там пабачаць, гэта нешта зменіць. Вось зараз, перад гэтай электаральнай кампаніяй, яшчэ ёсць час. Вы не перадумалі гэтую стратэгію, што магчымая, нахібная? Якое вашае меркаванне? Абсалютна не. Яна не ідэальная, і яна не лепшая. І я гэта не сцвярджаю. Але давайте паглядзім, хто прапаноўвае байкот. Тыя, хто прапаноўваў гэта рабіць на працягу 30 гадоў. Таму я кажу пра 1991 год. Байкот менавіта. Дарэчы, Пазняк, напрыклад, не казаў ні пра якія байкоты. Ну, вот людзі ў закладніках знаходзяцца, пагоняць, разумееце, пад прыцэлам іх на гэтыя выбарчыя ўчасткі. Ідзіце, не трэба высоўваць галаву і патрапляць пад рэпрэсіі. Гэта нічога не зменіць. Я ведаю, што кажу. Тыя людзі, якія 30 гадоў прапаноўвалі байкот, пачынаючы з 1991 года, узгаданага мною, ці прывяло гэта да зменаў? Я не крытыкую іх, я проста стаўлю пытанне. Ці прывяло? Не, не прывяло. Адзіны раз, калі ў 2020 годзе, я думаю, так моцна агітавалі мы ўсе, што трэба пайсці на выбары і трэба выказаць свой пратэст. І таму пачаліся гэтыя змены ў нашай краіны. Цяжкія, супярэчлівыя, складаныя. Хтосьці ўпаў у дэматывацыю, хтосьці не верыць, што адбудуцца. Але тыя палітыкі, якія сёння прапаноўваюць такую жа стратэгію, і ў 2020 годзе прапаноўвалі такую жа стратэгію, не хадзіць нікуды, не рабіць нічога. Так вось сёння уявіце сабе, што бы хацеў Лукашенко, каб мы ўсе сядзелі дома. Ці можам мы выйсці на вуліцу? Не, бо гэта самагубства. Гэта людзей скіраваць на стрэлы, на тое, што войска мае права страляць, забіваць людзей і несці за гэта адказнасць. Які ў нас ёсць увогуле варыянты на сённяшні дзень? У нас ёсць толькі адзіны варыянт. Калі мы ўсё ж такі ідзем на гэтыя так званыя выбарчыя ўчасткі, то там мы атрымліваем гэтую паперку. І ў гэтай паперкі хто прапаноўвае? За каго паставіць голас? Мы прапаноўваем супраць усіх. І уявіце сабе, і я ведаю это як былы чыноўнік, што яны палічаць гэтыя галасы. І кіраўнік КДБ на раённым узроўні, і кіраўнік КДБ на абласным узроўні, і Карпенка як старшыня ЦК, і Лукашенко у выніку на стале атрымаюць статыстыку. І пабачыць, што, напрыклад, 10, 20, 30% беларусаў выступіла супраць усіх. І гэта азначае сілу. І Лукашенко будзе вымушаны з гэтым лічыцца. І калі мы хочам увогуле верыць у тое, што калісьці адбудзецца транзіт, і нам трэба будзе размаўляць з тымі, хто вакол Лукашэнкі без Лукашэнкі, вось гэта будзе разуменне таго, што беларусы не змянілі свой пункт гледжання. Інакш Лукашенко атрымлівае карціну. Тыя, хто быў супраць яго, здаліся, асталіся дома, ім уже ўсё да лампы. А тыя, хто прыйшоў,
усе за яго. І большасць прагаласуе за яго. У яго цудоўная карціна атрымліваецца. Таму стратэгія нічога не рабіць для палітыка азначае, што ён не палітык. Нема ў дыктатурах байкоту эфектыўнага. Не існуе. Дыктатары любяць цішыню. Яны любяць, каб нічога не адбывалася. У нас, на жаль, нема шмат інструментаў. У нас, на жаль, адзіны інструмент, бо ніхто іншага інструменту не прапанаваў. Дыскусія ж уже адбываецца колькі часу. Вы думаеце, мы, калі абмяркоўвалі, думалі, што гэта ідэальны сцэнар? Не. І я зараз скажу, ён не ідэальны. Але ён, на жаль, адзіны з магчымых. І адначасова была ўмова бяспечны, правда? Бо калі б мы прапанавалі зараз інструмент, які быў бы небяспечны, ну тады б уже падняўся гвалт. На жаль, гэта такова сітуацыя. Таму калі чалавек прыходзіць, мы прапануем супраць усіх. Яны палічаць. Яны, конечно, ніколі нам не скажуць, але яны будуць ведаць. І гэта інфармацыя калісьці да нас трапіць. Спадар Павел, я тут хочу адзначыць, што ўжо перад электаральнай кампаніяй так званай 2020 года была сацыялогія з інстытута сацыялогіі Акадэміі навук, дзе па Менску там рэйтынг Лукашэнкі вагаўся ў межах 22%. Яны это бачылі, но бачыце, гэта зэдлік пад рэжымам не падбіла, таму яны пабачаць, што значыцца нейкі там адсотак супраць усіх 20, 30 ці 40, ці зменіць гэта нешта. Шаноўныя гледачы, якое вашае меркаванне на гэты конт? Вы ставіце зараз вельмі правакацыйнае пытанне. Не, вы неправільна ставіце пытанне. З гэтай вашай логікі, калі вы каментуеце мой адказ, лепш нічога не рабіць. Просто давайте тады ўсё сканчваем з вами інтэрв'ю. Нема сэнсу ў радыёрацыі, нема сэнсу ў палітыку латушка. Все, зачыніліся, перапыніліся, закончылі інтэрв'ю. Логіка ў гэтым. Сэнс ёсць, спадар Павел. І вось у чым важна, што мы думаем і робім. Спадар Павел, дык вось цудоўны журналіст. Я пераходжу да самага цікавага, спадар Павел. Да самага цікавага пераходжу. Мы все адно думаем пра гэтыя выбары без выбары, якіх няма. З якой прычыны? Таму што ёсць адчуванне інтуітыўнае ў многіх, што пасля іх могуць здарыцца пэўныя вокны магчымасцяў. Сітуацыя будзе мяняцца ў розных аспектах. І я хачу больш прадметна пагутарыць з вамі пра вашыя чаканні, так? Тое, што хвалюе людзей. Пачну з больш дробнага. Як вы лічыце, што тычыцца эканомікі Беларусі? Вось экспорт прывязаны да Расіі больш за 60%. У Расіі там можа быць розная ёсць аналітыка, ад краху да таго, што там будзе стагнацыя, павольна там будзе эта эканоміка, стан пагаршацца. Як вы думаеце, датычна Беларусі ў 25 годзе? Ці ёсць перспектывы, што можа быць абвал, вяртанне ў 90-е, а то і горш? Ці это будзе павольнае пагаршэнне ў эканоміцы? Як вам это бачыцца? Ведаю, што ў вашай камандзе ёсць эканамісты. Зразумела, што мы аналізуем сітуацыю, і нашай высновы прыходзіць на сённяшні дзень да стагнацыі ў эканомікі. Гэта азначае, што рост эканамічны можа быць 0,5% да 1%, рэальны рост эканомікі. Ўсё будзе залежыць ад сітуацыі, звязанай з вайной. Мы павінны зразумець адну важную рэч, што Лукашенко, які плануе бюджэт з 10% выдаткаў ад рэспубліканскага бюджэта на абарону, на войска, на сілавы апарат, гэты бюджэт вядзе да катастрофы. Бо гэтыя выдаткі, яны не ствараюць дабаўленай вартасці. Яны пазней не працуюць на развіццё эканомікі. І 10% гэта проста велічэзныя, гэта забойчыя адсоткі для рэспубліканскага бюджэту Беларусі. Выжыць у гэтым кантэксце можна толькі тады, калі будзе працягвацца вайна. Калі Расія будзе закупляць велічэзную колькасць прамысловай і сельскагаспадарчай прадукцыі ў інтарэсах вайны, калі будуць захоўвацца санкцыі ў адносінах да Расіі, тады гэта можа быць стымулам для таго, што нейкі ўзрост эканомікі будзе захоўвацца. Вось Лукашенко, як не дзіўна, яму перамір'е ў Украіне ці мір ва ўкраіне не карысны, бо гэта можа паменшыць заказ з боку Расійскай Федэрацыі і прывядзе да даволі крытычных наступстваў. Мы на сёння бачым з вами, што рост заробкаў не адпавядае вытворчасці працы. Яны надзьмухаюцца, друкуюцца грошы, і Лукашэнкі патрэбны дафінансаванне ў эканоміку. Увогуле, перад ім стаіць два базавых выкліка. Першы, гэта дэмаграфічная праблема, адток велічэзны беларусаў. На жаль, гэта для нас рызыкі як для дзяржавы,
бо па дадзеных еўрапейскага парламента, які з'явіцца, я думаю, на днях, паўмільёна беларусаў з'ехала, па іншых дадзеных мільён, і гэта кваліфікаваныя людзі, падрыхтаваныя, мабільныя, часта маладыя, якія ствараюць гэтую дабаўленую вартасць, і гэта выклік, і Лукашенко будзе вымушаны тут штосьці рабіць. Другое, гэта адток капітала. Калі уся статыстыка паказвае, што больш грошай выходзіць з эканомікі Беларусі, чым прыходзіць. Таму Лукашенко, як мы памятаем з вами, каля алтара 7-га крычаў аб тым, што ой, гэта ж бізнес, ён зарабляе ў Беларусі. Калі ён зарабляе ў Беларусі, няхай застаўляе грошы ў Беларусі, не вывозіць іх за мяжу. Замежныя інвестыцыі памяншаюцца, прадстаўніцтвы замежных прадпрыемстваў зачыняюцца, замежныя інвестары выходзяць. Кожны год статыстыка паказвае памяншэнне замежных інвестыцый у эканоміку. Таму яму трэба знайсці дадатковыя сродкі, адкуль ён можа атрымаць? З Расійскай Федэрацыі. Але ў Расійскай Федэрацыі на сёння праблемы ў сувязі з санкцыямі, таму так лёгка атрымаць не прыйдзецца. Зноў ж такі, калі ён захоча іх атрымаць, то ён трэба яму заплаціць чымсьці. На жаль, ён плоціць нашым суверэнітэтам, все больш упіхваючы Беларусь у Расійскую Федэрацыю. Калі які варыянт ён прапаноўвае рускім? Ён прапаноўвае два праекты: будова другой атамнай электрастанцыі альбо будова хуткаснай дарогі з Масквы да Брэста. Гэта інвестыцыйныя праекты, пад які ён хоча атрымаць мільярдныя, а можа там больш за 10 мільярдаў крэдытныя рэсурсы, якія будуць уліты ў эканоміку Беларусі. Конечно, раскрадзена частка сям'ёй Лукашэнкі, а іншая, конечно, спрацуе на нейкую частку эканомікі Беларусі. Другі партнёр, які патэнцыйна мог бы даць яму сродкі, гэта Кітай. Але на сённяшні дзень гэта не выглядае так, што Кітай гатовы зноў-такі крэдытаваць банкрутуючы рэжым Лукашэнкі. Таму сітуацыя, я скажу, не катастрафічная, але яна, напэўна, на сённяшні дзень крытычная. Я думаю, што гэты год і ўвогуле мы вельмі уважліва павінны глядзець, як будзе развівацца сітуацыя ў краіне. Ну, што мы з вамі і робім, правда? Ад гэтага шмат таксама будзе залежаць. Рацыя. Прайшла інаўгурацыя Трампа, і Лукашенко так званыя выбары падгадаў адразу ж пасля гэтай інаўгурацыі. Напэўна, не проста так, это не супадзенне, так? Як вы лічыце, увогуле ўплыў на наш рэгіён гэтай рашучай асобы непрадказальнай Дональда Трампа? Ці можа ў нас тут вось нешта пачацца? Ну, я одно з рашэнняў Трампа ацаніў, якое ён плануе прыняць. Гэта рашэнне, звязанае з здабычай нафты ў Злучаных Штатах Амерыкі, што можа павялічыць колькасць нафты на рынку і прывядзе да змяншэння коштаў нафты на сусветным рынку. Гэта, безумоўна, ўплывае на Расійскую Федэрацыю. Давайте узгадаем з вами Рональда Рэйгана, калі менавіта цана на нафту з'явілася тым чыннікам, які прывёў да значных эканамічных праблемаў у Савецкім Саюзе. А пазней Савецкі Саюз не змог фінансаваць сацыялістычны лагер рэспублік у Еўропе, а пазней уже і сам збанкрутаваў. Таму гэты кірунак, і з улікам таго, што калі Трамп не адменіць рашэнне па як скажем, максімальным узроўні коштаў на нафту $60 за барэль, калі не будзе адменены санкцыі на флот танкернай Расійскай Федэрацыі, все гэта, безумоўна, будзе памяншаць даходы Расійскай Федэрацыі, у тым ліку і рэжыму Лукашэнкі. Але гэта як бы прыватная справа. Увогуле, мы павінны зразумець, што мы на сённяшні дзень залежым нават не ад таго, што адбудзецца ў Беларусі 26-га, але зноў жа такі заклікаю людзей зрабіць гэты маленькі, але важны з пункту гледжання перспектывы крок. Ён не зменіць 27-га сітуацыю, але з пункту гледжання далейшага развіцця падзей ён можа сыграць роль. Можа. Не абавязкова, але калі нічога не зробім, значит, нічога ў нас і няма ніякага інструменту. Так вось, мы залежым ад вонкавай сітуацыі. Гэта перамовы па Ўкраіне, ці яны адбудуцца ўвогуле, на сённяшні дзень не выглядае так. Другая сітуацыя, гэта палітыка Злучаных Штатаў Амерыкі, як прэзідэнт будзе паводзіць у адносінах да Украіны, ці будзе ён увогуле ўзгадваць Беларусь, думаю, не, але ўсё ж такі адміністрацыя Трампа будзе праводзіць палітыку ў адносінах Беларусь. І захаванне адзінства Еўрапейскага Саюза. Тут трэба пачакаць першых крокаў прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі у кантэксце Украіны. Пазней уже яны будуць тычыцца Беларусі ў нейкім там, не ведаю, шэрагу там 10-м.
Ну тут пачаліся размовы пра важныя стратэгічныя пытанні, у тым ліку пра Грэнландыю, пра панамскі канал і так далей. Застаецца спадзявацца, што будуць думаць і пра важную стратэгічную ролю Беларусі. Спадар Павел, прымітыўнае да вас пытанне. Вось все-таки, што тычыцца так званых выбараў. Ці можа здарыцца такое, што Лукашэнку скінуць? Вось пракрамлёўская пятая калона ўнутры Беларусі ці выключана не будзе такога, як вам падаецца? На сённяшні дзень так гэта не выглядае, бо мы бачылі бы з вами нейкія прыкметы такіх дзеянняў, але сам факт мы з вами ведаем, калі яны апублікавалі інфармацыю аб дзяржаўным перавароце, які мае адбыцца 24-25 студзеня, і пазней это нават пракаментавала прэс-сакратар міністэрства замежных спраў Расійскай Федэрацыі Захарова. Значыць, Захарова ж просто так не каментуе, ёй было пастаўлена пытанне, а пытанне гэта падрыхтавана. Я кажу, як былы прэс-сакратар міністэрства замежных спраў. Таму яны ствараюць такую патэнцыйную пагрозу Лукашэнкі, ажыццяўлення дзяржаўнага перавароту ў Беларусі. Зразумела, што яны купілі частку генералітэту беларускага, яны наведваюць Расійскую Федэрацыю, яны адпачываюць у люкс-гатэлях. Я перакананы ў тым, што ім адкрыты рахункі на мільёны даляраў у банках, хутчэй за ўсё, арабскіх краін, тых же эміратаў, і гэтыя людзі, якія павінны выканаць загад Пуціна, загад Крымля. Але давайте паглядзім все ж таки больш глыбока на гэтую сітуацыю. Тут я згодны з Зіноном Станіславовичем, напрыклад, калі ён кажа, што беларуская нацыя заўсёды адраджаецца і адродзіцца і ў гэтай сітуацыі. Падставай для таго, каб мець такую выснову, я думаю, з'яўляецца сацыялогія. За апошнія 4 гады 97% беларусаў адназначна выказваецца за тое, што хоча жыць у незалежнай рэспубліцы Беларусь. І вось гэта першае. Другое, калі да 2022 года настроі ў беларускай арміі былі за тым, каб аб'ядноўвацца з расійскай арміяй, бо лепшыя заробкі, матэрыяльнае забеспячэнне, лепшае ўзбраенне, то на сённяшні дзень такіх настрояў у арміі няма. Яны абсалютна змяніліся дыаметральна, таму што ўсе разумеюць, аб'яднанне з расійскай арміяй азначае ісці на вайну. Сёння на вайну з Украінай, заўтра невядома куды, і проста паміраць у інтарэсах Пуціна, які сэнс? Таму сярэдні ўзровень афіцэраў, нават там, можа там да падпалкоўнікаў, палкоўнікаў, яны і малодшых тым больш рэзервістаў, тым больш тых, каго бяруць у войска, як кажуць, з гарадоў і вёсак Беларусі, яны напэўна не хочуць ніякага аб'яднання з расійскай арміяй. Таму калі палітолагі кажуць, і вось апошні быў даклад інстытута вывучэння вайны, ён сказаў, што ўсё там па Беларусі вырашана пытанне, я не быў бы такі скептычны. Я ўсё ж такі, я ўвогуле па характару аптыміст і лічу, што нельга адназначна глядзець сітуацыю. У тым ліку эліты вакол Лукашэнкі, яны у большасці не прарасійскія, яны прадзяржаўныя, але не факт, што яны прадэмакратычныя ці праліберальныя. Хаця унутры з іх, некаторых я ведаю, вёў з імі размовы, прыватныя размовы, 4 глазы, як кажу, вочы, да? І вось яны абсалютна былі на той момант нават нацыянальна арыентаванымі асобамі. Таму я перакананы, што вось гэтая частка эліт, выклік будзе, безумоўна, не будзе ідэальнай сітуацыі. Але ёсць беларускі народ, і таму трэба інвеставаць у беларускае грамадства, палітызаваць, каб яно было гатовае да дзеянняў, з другого боку інвеставаць, каб можна больш праўды было ў Беларусі, і каб вось як радыарацыя, іншыя незалежныя СМІ як мага шырэй распаўсюджвалі інфармацыю ўнутр Беларусі. Таму гэтае пытанне я ставлю першае падчас усіх сустрэч. Я нават рабіў недаўно выклік еўрапейцам. Я заявіў аб тым, што Еўрапейскі Саюз рыхтуецца да вайны з Беларусю. Бо калі вы не зменіце палітыку, то вы дачакаеце да таго, што на мяжы з Беларусю будзе стаяць расійскі жаўнер, альбо нават беларускага паходжання жаўнер, гатовы заатакаваць Еўрапейскі Саюз. Што трэба зрабіць? Не на Лукашэнку трэба сёння ставіць. Ён за яго заўтра не будзе. Гэта памылковая стратэгія. Ставіць трэба на беларускі народ і працаваць з беларускім народам, даваць меседжы прадэмакратычныя, незалежніцкія, праеўрапейскія. Гэта цяжкая штодзённая праца. У нямецкай газеце Більд выйшаў артыкул. Шановныя гледачы, вы бачылі гэты артыкул, так, са сцэнарамі, што немцы рыхтуюцца ў 2029 годзе да вайны з Расіяй, прытым збіраюцца свае межы абараняць. Гэта азначае, што ўжо ў хуткім часе Беларусь інкарпараваная, мужчын, значыцца, мабілізацыя гарматным мясам, Украіна падае. Я так разумею, што Балтыя ад заходняй цывілізацыі адрэзаная, захопленая частка Польшы.
Ну, вось такая вось аналітыка. Більд это таблоід, ну таблоід таблоідам. Ну, напрыклад, яны апісвалі нават накірункі нападу на Украіну перад вот тым нападам 22-го года, таму я так это все чытаю асцярожна і няма нагода ўжо зусім не давяраць. Спадар Павел, ну это такі апакаліптычны сцэнар для Беларусі, ці магчымы ён? Тэарэтычна, конечно же, магчымы, але ведаеце, вось мы часта як бы тут дыскутуем у адносінах да Лукашэнкі. Ці ён з'яўляецца гарантам незалежнасці, ці не. Ён з'яўляецца і хоча быць гарантам толькі сваёй улады. Але ўлада звязаная, конечно, у яго з Беларусю. Зразумела, што ён зрабіў стратэгічную памылку, іх было шмат, але ў 2020 годзе замест таго, каб падзяліцца часткай улады з беларускім народам, ён падзяліўся часткай улады з Крамлём і патрапіў у вельмі моцныя абдымкі Крамля. Пазней ён падтрымаў вайну, ён думаў, ён нават бегаў і прапаноўваў Пуціну разам, давайце нападзем на Украіну, таму што ён думаў, што Пуцін здыме з парадку дня транзіт улады. Але Лукашенко, ён такая палітычная пачвара, да? Ён той чалавек, які у апошні момант, калі будзе прыціснуты да сценкі, ён можа нават паспрабаваць кардынальна змяніць палітыку. Пытанне ў тым, што на сённяшні дзень ён не зразумеў яшчэ, наколькі ён прыціснуты да сценкі. Мы можам пабачыць, я, можа, не даю на гэта 100%, але нейкі працэнт вельмі нестандартнае захаванне Лукашэнкі. Таму ціск можа прымусіць яго да гэтага нестандартнага захавання. Праблема ў іншым, бо гэта нестандартнае захаванне ён захоча прадаць як жаданне зноў працягваць кіраваць Беларусю. І тут для нас узнікае пытанне маральнага выбару, стратэгіі, ці мы можам паверыць чалавеку, які 30 гадоў. Менавіта ён, бо зноў жа такі, хтосьці спрабуе перакласці адказнасць за незалежнасць Беларусі, за, скажем так, за рызыкі, якія паўсталі для незалежнасці Беларусі, з Лукашэнкі на дэмакратычныя сілы. Ну, гэта сур'ёзна. Ну, праўда, не Лукашенко адказвае за тое, што зроблена ў Беларусі. Мы адказваем за гэта. Так вось, у нас будзе гэта маральная такая праблема. Ці мы паверым гэтаму чалавеку? Я лічу так, што чаму вось на сённяшні дзень Захад не рэагуе на нейкія сігналы з боку Лукашэнкі? Нема веры. Не верыць, што ён суб'екцін, і не верыць, што ён зноў не падманіць, не схлусіць, бо ён хлусіў столькі разоў. Суб'ектнасць у яго ўжо нізкая, і ўсе гэта бачаць, бо Расія выкарыстоўвала тэрыторыю Беларусі і працягвае выкарыстоўваць. Таму вось і ўсе і чакаюць. Лукашенко, вызвалі палітычных зняволеных, рэальна вызвалі і спыні палітычныя рэпрэсіі. Спыні падтрымку Расіі ў вайне, спыні міграцыйную вайну. Вось гэтаму павераць. Асобна ці разам, рабі канкрэтныя крокі. Вось калі пабачыць, зрабіў. Окей, тады можна размаўляць пра нейкія змены санкцыйнай палітыкі. А сёння заклікаць нас, дэмакратычныя сілы, адмоўцеся ад ціску на Лукашенко, бо Лукашенку цяжка. Ён такі бедненькі, гаротненькі, давайте яго падтрымаем. Каго? Злачынца, бандыта, які нішчыць беларускі народ, нашу дзяржаўнасць, мы яго павінны падтрымліваць. Як яму паверыць? Вы гатовы паверыць? Я не гатовы. А адкуль ідуць такія заклікі, спадар Павел, бо мне не сустракаліся? Ну, у мяне ўражанне ад такога інтэрв'ю, якое вы спачатку і пыталіся. Да, ну там была гутарка пра стратэгію, пра тое, каб адцягваць Лукашэнку ад Пуціна і гэтак далей. Да і Лукашэнку там ужо канцы могуць хутка прыйсці. Лукашэнкі заўтра не будзе. Гэта стратэгія ў нікуды. Яна проста прывядзе да фіяскай катастрофы. Трэба працаваць і падтрымліваць беларускі народ, альтэрнатыўныя інстытуты. Трэба ствараць моцны рух унутры, падпольны. Вось за гэта працаваць. Вось гэта цяжка рабіць. Гэта сапраўды цяжка. А вось прапаноўваць, давайте падтрымаем Лукашэнку, ну, это лягчэй, я вам скажу так. Паехаць па еўрапейскай сталіцы, сказаць, слухайте, давайте Лукашэначку падтрымаем. Ну, ён же такі, ён же ўсё ж такі супраць Расіі. Зянон Пазняк падобнага не казаў, але ёсць пэўныя дзеячы, якія ўжо Я такі не сцвярджаю. Распаўсюджваюць падобныя наратывы. Зянон Пазняк казаў пра стратэгію, пра хітрасць, пра патаемныя спрунжыны палітыкі. Але, шаноўныя гледачы, прагучалі пэўныя сцэнары. Будзе вельмі цікава, калі сапраўды пасля вось гэтых без выбараў нешта пачнецца. Чакаць засталося мала. Спадар Павел, шчыра дзякую вам за удзел у гэтай гутарцы. Можа быць, у непростай гутарцы, но ўсе мы спадзяемся, што нейкая станоўчая дынаміка пачнецца.
Дзякуй вам, гэта палітыка, мы павінны адказваць на пытанні, на запады, мець кожны сваю пазіцыю мае права. Дзякуй за магчымасць прадставіць маю пазіцыю. Жыве Беларусь! Жыве вечна.